Добрый вечер, шановні глядачі. З вами Александр Кнырович і «Атмосфера». Об'єми продажу МАЗу у Росії падають. Падає прибыток белорусских бровараў і колькасць дактароў у краіне, але не хвалюйтеся. Падаюць далёка не ўсе паказнікі. Некаторыя растуць, напрыклад, запазычаныя за энергарэсурсы самых паспяховых дзяржаўных беларускіх прадпрыемстваў, а таксама, на жаль, колькасць сіротаў у нашай краіне. Да ўстойліва расце колькасць айчынных хабарнікаў. Да гэтага факту я не ведаю, як ставіцца. Давайте разбірацца разам. Запарце гарбаты, зрабіце бутэрброд, сядьце найямчэй і возьміцеся за нешта наймацней. Мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! Пра чарговае павышэнне цэнаў паведаміў мабільны аператар МТС. Напрыклад, паслуга 1 гигабайт за мяжой падаражэла да 22,5 рублёў, то бок $7. Вось такі тарыф, калі вас чамусь занесло ў Расію з беларускую сім-картай. Як думаеце, шмат гэта ці мала? Тут пытанне мусіць быць іншым. Чаму наогул існуе роумінг у саюзнай дзяржаве? Гэтым тыднем тэму падтрымаў у расійскай дзярждуме выканальнік абавязкаў міністра дыгіталізацыі Расіі таварыш Шадаеў. Ён быў надзвычай шчыры. Так і сказаў: 10 гадоў абмяркоўваем праблему, ужо ўсё уладкавалі б, але перашкаджаюць беларускія аператары мабільнай сувязі, не хочуць губляць грошы. Вось вам і ўся саюзная дзяржава з унікальным узроўнем яднання. Што ж да гэтых $7 за гигабайт, дык гэта менавіта тая сума, якую я плачу штомесяц за карыстанне паслугамі еўрапейскага мабільнага аператара. І інтэрнэту там амаль бясконцая колькасць. І працуе ён ва ўсіх краінах еўразвяза аднолькава. Ды хто ж такі зладзей? Хто ж не дае скасаваць роумінг? Хто абдзірае беларусаў? Калі мы зазірнем у статутныя дакументы, дык убачым, што 51% гэтай самай МТС валодае беларуская дзяржава праз Белтэлекам. І атрымліваецца так. У тэлевізары патрыятычныя чыноўнікі з усіх сілаў яднаюцца з Расіі, ажно пасінелі ўсе. А без тэлекамераў яны ж не даюць ліквідаваць роумінг і паднімаюць тарыфы для беларусаў. Ой, алло, хто гэта? Нічога не чую. А колькі ў Беларусі дактароў? Белстат падзяліўся дадзенымі, і яны, як бы гэта мякчэй сказаць. Я разумею, чаму чыноўнікі так хвалююцца. Станам на канец 22-го года ў краіне працавалі 48 тысяч дактароў, а ў снежні 23-го іх было ўжо 41 300. Куды падзеліся амаль 7 тысяч спецыялістаў? Ёсць у гэтай статыстыцы невялікая зноска. Дадзены 23-го года толькі з дзяржаўнай сістэмы аховы здароўя. Відаць, без уліку дактароў, якія працуюць выключна ў прыватных медцэнтрах. Але ад гэтага пытанняў робіцца яшчэ больш. Калі Белстат раней лічыў усіх дактароў і раптам перастаў гэта рабіць, дык што адбылося? І калі б толькі гэта. Такім чынам, колькі ўсё ж такі ў Беларусі дактароў і як ім тут у нас жывецца? Гэта проста таямніца, пакрытая змрокам. І каб крыху разабрацца ў пытанні, мы спадзякую скарыстаемся дадзенымі выдання «Зеркала», экспертызу залучаных імі спецыялістаў. Бо з аднаго боку, былы міністр аховы здароўя Каранік не так даўно заявіў, што ў яго у Гарадзенскай вобласці ажно 58 дактароў да 10 тысяч асобаў, а ў Польшы 25, а ў сярэднім еўразвязе 30. І калі яму верыць, дык трэба ўсей сусветнай арганізацыі здароўя адразу вось кінуць всю працу, усе шпрыцы са шкапелямі, закінуцца какімі-небудзь карыснымі таблеткамі і пільна ехаць у гародню, пераймаць пазітыўны досвед. Аднак з другога боку, паводле ацэнкі рэсурсу Намбіо, мы на 88-м месцы з 94 ацэненых краінаў паводле гэтай самай якасці аховы здароўя. Ты дзе ж тут, як той казаў, слушны дыагноз? Паглядзім на дадзеныя нашых аналізаў. Такім чынам, сярэдняя колькасць дактароў на 10 тысяч насельніцтва – гэта сапраўды той паказнік, на падставе якога параўноўваюць краіны. Не адзіны, але ў тым ліку. І што ў нас з ім? Поўнай статыстыкі за 23 год пакуль няма, але гэты паказнік не можа мяняцца хутка, калі ў вас не ідзе вайна. Дык вось, калі арыентавацца на дадзеныя 20-го года, так Беларусь займае высокае 21-е месца з паказнікам 45,5 доктара на 10 тысяч насельніцтва. А хто вышэйшы за нас? Зразумела, што на першым месцы Куба, там 86,
Але вышэйшай за нас і Грузія, і Літва, недзе 16-17 месца, з лікам каля 51 доктара. А яшчэ Монако, Грэцыя, Норвегія, Фінляндыя і Бельгія там же, і Партугалія. Так што няма ніякай асаблівай унікальнасці ў беларускай медыцыне. Няма і ніколі не было. Давайте зафіксуем, што нашыя суседзі, пра Літву мы ўжо сказалі, а вось Латвія і Польша, з якімі і варта параўноўваць, тут займаюць высокія 38 і 47 месца з паказнікамі адпаведна 37,7 і 44. То бок ні пра якія еўрапейскія 25-30 і размовы няма, бо хлусіць старшыня гразенскага выканкаму як наняты, залівае і не чырванее. Сярэдні еўрапейскі паказнік каля 36. Але гэта толькі пачатак. Далей пачынаюцца цуды. Аказваецца, яшчэ не так даўно лік забяспечанасці дактарамі ў Беларусі был цалкам сабе польскі – 38,8. Але літаральна некалькі гадоў таму ён учыніў чароўны кульбіт. Па-першае, улады з парушэннем міжнароднай метадалогіі пачалі браць у разлік не толькі дзейных дактароў, але і ўсіх працоўных, якія маюць медычную адукацыю. У тым ліку і выкладчыкаў, і адміністрацыйных працаўнікоў. Ну вось така хацелася завысіць тыя самыя паказнікі. Другі хітры прыёмчык атрымаўся яшчэ прасцей. Для палячэння статыстыкі сталі лічыць не галовы, а стаўкі. То бок, калі хірург Алесь Яскевіч загінаецца ў бальніцы на 2 стаўках, каб пракарміць сям'ю, дык у статыстыцы ён адлюстроўваецца як, слушна, як 2 Алеся Яскевіча. На маю думку, хвацка. Рэальныя ж разлікі, праведзеныя фондам медычнай салідарнасці, паказваюць наступнае. У Віцебскай вобласці 26,2 супраць 52 паводле дадзеных Міністэрства аховы здароўя. У Гомельскай вобласці 30,1 супраць 58. Ну а галоўнай, у Менскай вобласці 27,4 супраць 40. І ў Магілёўскай 26,3 супраць 47. Для Гарадзенскай вобласці, у якой каранік налічыў аж 58 дактароў на 10 тысяч жыхароў, аналітыкі фонду ацэнілі гэты паказнік як 40,8. Як вам? Скажыце, які ж будзе рэальна сярэдні лік дактароў для краіны? З літар Д, У, П і А слова «шчасце» ніяк не складаецца, і сярэдні лік будзе бліжэйшы да 30, то бок прыкметна меншы, чым у нашых суседзяў, не з такой цудоўнай медыцынай. У беларускай медыцыне вельмі вялікія праблемы. Іх відаць усім, хто ходзіць у нармальныя раённыя паліклінікі, і галоўнае з іх – некамплект. Інакш бы не спрабавалі чыноўнікі прывязаць людзей да іхных працоўных месцаў. Чаму так? Бо паводле дадзеных за сакавік заробак у беларускай медыцыне на 17% ніжэйшы, чым у сярэдняй па краіне. Мусіць быць вышэйшы, размовы ідзе пра здароўе людзей, пра жыццё, але штось гэтаму замінае. Не ведаеце, што? Я падкажу. З пачатку года ў цэлым па краіне быў істотны рост заробку на 13%. Гэта пустыя незаробленыя грошы, але ўсё ж. Дык вось у медыцыне рост быў удвая ніжэйшы, на 6%. Вось такія ў нас атрымліваюцца дыягназы. Мо дыарэя, а мо і анкалогія. Ужо. Працягнем з навінамі. Аўтазавод МАЗ у Расіі працягвае падзенне. На нядаўнай нарадзе галоўны аўтааматар тупаў нагамі і крычаў на падначальных. Маўляў, як гэта так? Рынак вызваліўся, а нашая доля упала да 6%. Аказалася, што гэта быў яшчэ поспех. Цяпер нашая доля на рынку фураў усяго 4,7%. Катастрофа прымае зацяжны характар. А вось хто сёлета рэзка нарасціў там аб'ём, дык гэта кітайскі вытворца Дун Фэн у 3,6 разу. Але тое пра фуры. Падзенне іх продажу ўсяго на 10% гэта дробязь. Аўтобусы страчваюць значна хутчэй. Тут падзенне практычна на чвэрць. Ну, не бярэ Расія нашы самазагаральныя машыны. І калі ў 22-м годзе было прададзена 1040 машынаў, то ў 23-м 925. А сёлета ў красавіку ўсяго 46. Пры гэтым сам рынак на ўсходзе расце. Нагадаю, той жа аўтааматар патрабаваў ад падначальных дамагчыся на расійскім рынку з аўтобусамі 30% долі. Не меней. Маўляў, там, у Расіі, Пуцін паабяцаў выбарнікам 40 тысяч аўтобусаў да 2030 года. Дык вось мэта 30%. Працуйце.
пакуль іх атрымліваецца толькі 2%. Не ведаю, як вы, а я перакананы, што кіраўніцтва заводу аўтобусаў МАЗ дакладна ведае нейкі спецыяльны прыём, каб з 2% хутка зрабіць 30. Бярэм папкорн і чакаем. Але падзенне продажу на дзяржаўных заводах яшчэ не самае страшнае. Белпол апублікаваў пратакол урадавай нарады, з якога вынікае, што і краснасельскбудматэрыялы, і гомельшкло, і камволь, і, вядома, наша нацыянальная біятэхналагічная карпорацыя. Усе гэтыя перадавыя мадэрнізаваныя прадпрыемствы не маюць ні сродкаў, ні жадання плаціць за спажываныя рэсурсы у выглядзе газу, абагрэву і электраэнергіі. І пастаўляльнікам даводзіцца выбіваць з іх належныя грошы рознымі спецыяльнымі захадамі. Якімі? Ну там проста ў пратаколе напісана. Гэтым прапануецца газ зрэзаць на чвэрць. Тым падачу абагрэву з электраэнергіі на палову. Яшчэ раз. Буйныя дзяржаўныя заводы, мадэрнізаваныя за народныя грошы, не плацяць такім жа буйным дзяржаўным пастаўляльнікам энергетычных рэсурсаў. І сітуацыя даходзіць да таго, што ўрад прапануе урэзаць падачу. Скажыце, нехта яшчэ сумнеецца ў самой здольнасці дзяржавы паспяхова кіраваць прадпрыемствам. І яшчэ троху статыстыкі. Рэзка ўпаў прыбытак беларускіх бровараў. Пры гэтым выручка ў 23-м вырасла як у Ліцкага, так і ў Альвары з Крыніцы. Прыбытак жа Ліцкага ўпаў з 51 мільёна 22 да 23 мільёнаў, амаль у 2,5 разы. Альварыя падзенне з 26,5 мільёна да 17 мільёнаў. Ну і Крыніца. Гэтае прадпрыемства застаецца ў дзяржаўнай уласнасці. Дык з прыбыткам так заўсёды было, не надта. Вось і ў справаздачы 23 года на выручку 133 мільёны рублёў прыбытак складае усяго 4 мільёны 400 тысячаў. Колькасць дзяцей, якія засталіся без апекі бацькоў, расце ў Беларусі 4 гады запар. За 2023 год у Беларусі іх было выяўлена яшчэ амаль 2,5 тысячы. У інтэрнатных установах застаюцца больш за 5 тысяч дзяцей. Заўважым, да 2019 года колькасць сіротаў устойліва зніжалася. Расце і колькасць беларускіх хабарнікаў. За 23 год зарэгістравана 676 выпадкаў. Так, гэта менш, чым у 22-м 815, але гэта больш, чым было і ў 20-м і ў 21-м годах. Ішоў 31 год жорсткай барацьбы з гэтую разбуральную загаду. Пуцін змяніў міністра абароны Сергея Шайгу. На ягонае месца прыйшоў вельмі адукаваны эканаміст таварыш Белавусаў. І здавалася б, што ў гэтым для беларусаў? Ну, мяняю там аднаго чыноўніка на іншага. І не спяшайцеся. Гэта знак сур'ёзнейшай з'явы. Гэта змена канцэпцыі. Крэмль зразумеў, што перамогі не будзе. Я ўжо не ведаю, што было трыггерам, можа быць, вылучэнне ЗША 61 мільярда долараў на дапамогу ўкраіне, можа быць, зводкі з фронту пра страты, але вось такая змена наверсе іхнай піраміды гаворыць пра тое, што цяпер для іх стала важным тое, колькі каштуе вайна. І як яна ўпісваецца ў эканоміку краіны ды ў бюджэт. Рэсурсы Расіі зусім не бясконцы. І калі дагэтуль яны трацілі заначкі, дык і тыя заканчваюцца. І траціна бюджэту вялікай краіны, што вылучаецца на вайну, азначае, што грамадзянам давядзецца зацягнуць паясы. Цяпер будуць танкі замест каўбасы. Проста для таго, каб мець магчымасць вырабляць узбраенне хутчэй, чым губляюць яго на полі бою. Вайна робіцца вайною рэсурсаў, эканомік. І Расія не мае тут ніякіх пераваг. Аднак нафта, газ і лес пакуль прадаюцца, а значыць, стагнацыя зойме пэўны час. Да чаго ж рыхтавацца беларусам? Да цвёрдай пасадкі. Расійскі рынок будзе сціскацца. І канкурэнцыя там з кітайцамі будзе толькі расці. І дзірка ў нашым гандлёвым сальды на мінус 100 мільёнаў за першы квартал – гэта толькі пачатак. Спецыялісты Бірок бачаць прыкметы з'яваў, што папярэднічалі крызісам 8, 11 і 14 гадоў. Можа, час адпаўзаць ад Расіі? Можа, яшчэ не позна? Як думаеце? Гэта ж іхная вайна, не наша. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович, і ўбачымся праз тыдзень.